Вітаю, гэта Тимофей, і вы слухаеце новы выпуск падкаста праз космас. У гэтым выпуску мы пагаворым пра новыя рызыкі і праблемы, якія НАСА выявіла ў сваіх будучых місіях да месяца, абмяркуем, чаму агенцтва ўжо зараз рыхтуецца да будаўніцтва пастаяннай базы на паўднёвым полюсе нашага натуральнага спадарожніка і якія рэсурсы могуць зрабіць яе магчымай. Таксама разбяром новую архітэктуру місіі Артеміс-3, якая павінна стаць генеральнай рэпетыцыяй перад вяртаннем чалавека на паверхню месяца і паглядзім, як выбух ракеты New Glenn кампаніі Blue Origin можа паўплываць на графік усёй праграмы Артеміс. НАСА пачынае ўсё больш адкрыта расказваць пра тое, як будзе выглядаць будучая сталая прысутнасць чалавека на месяцы. І маштаб гэтых планаў, сапраўды уражвае. Падчас прэс-канферэнцыі кіраўнік праграмы Moonbase у НАСА заявіў, што будучая месячная база будзе займаць сотні квадратных кіламетраў. Мэта гэтага праекта стварыць не часовую экспедыцыю, а пастаянную прысутнасць чалавека на месяцы. Базу плануюць будаваць цягам наступнага дзесяцігоддзя ў раёне паўднёвага полюсу месяца. Менавіта там, паводле сучасных ацэнак, знаходзяцца вялікія запасы вадзянога лёду, якія назапашваліся ў зацянённых кратарах на працягу мільярдаў гадоў. Пры гэтым, як адзначаюць у НАСА, вялікі памер базы не быў першапачатковай мэтай. Ён атрымаўся натуральна падчас планавання. Галоўны архітэктар праграмы патлумачыла, што не існуе аднаго ідэальнага месца, якое адначасова б задавальняла усе навуковыя, тэхналагічныя і жыллёвыя патрэбы. Акрамя таго, неабходна ўлічваць асаблівасці рэльефу. Напрыклад, жылыя модулі будуць размешчаны на ўзвышшах, дзе ёсць амаль пастаяннае сонечнае святло. А вось ядзерныя энергетычныя сістэмы прыйдзецца усталёўваць на адлегласці не менш за кіламетр ад жылых секцый для радыяцыйнай бяспекі. Калі ўсё гэта аб'яднаць у адзін праект, гэта пачынае нагадваць не лагер, а сапраўдны горад. Яшчэ адна праблема заключаецца ў тым, што паўднёвы полюс месяца пакуль вывучаны недастаткова добра. Таму НАСА хоча даследаваць адразу некалькі раёнаў, каб выбраць найбольш прыдатныя месцы для навуковай працы і доўгатэрміновага знаходжання людзей. З цікавага, для гэтага агенцтва плануе выкарыстоўваць невялікія робаты Moonfall. Плануецца, што гэта будуць своеасаблівыя дроны, якія будуць мець магчымасць скакаць. Яны будуць даследаваць паверхню паўднёвага полюса месяца яшчэ да пачатку будаўніцтва базы. Першыя 3-4 такія апараты павінны адправіцца да месяца ўжо ў 2028 годзе на пасадачным модулі кампаніі Firefly Aerospace. Кошт кантракта складае $75 мільёнаў. Гэтыя невялікія робаты будуць выконваць яшчэ адну задачу. Яны будуць пазначаць межы будучай базы. Такія апараты можна будзе размяшчаць па кутах тэрыторыі, якія маюць асаблівае навуковае значэнне або прызначаныя для развіцця інфраструктуры будучай базы. Але ж не толькі НАСА, але і Кітай таксама рыхтуецца стварыць сваю месячную базу, а высадка кітайскіх астранаўтаў на месяц запланавана не раней за 2030 год. У НАСА не хаваюць, што хацелі б быць на месяцы зноў першымі. Кіраўнік НАСА Джаред Айзекман падкрэсліў, што ЗША імкнуцца першымі даследаваць найбольш цікавыя рэгіёны месяца, аднак пры гэтым павінны выконваць нормы міжнароднага касмічнага права і паважаць дзейнасць іншых краін на месячнай паверхні. Падчас той жа прэс-канферэнцыі НАСА абвясціла і новыя кантракты для будучай базы. Кампанія Astrolab атрымала $219 мільёнаў на стварэнне месячнага ўсюдыхода, а кампанія Lunar Outpost $220 мільёнаў на распрацоўку ўласнай мадэлі транспарту для астранаўтаў. Гэтыя машыны будуць не толькі перавозіць людзей на месяцы, яны змогуць працаваць аўтаномна, прызямляцца загадзя і нават сустракаць экіпажы ў месцах іх пасадкі. НАСА хоча, каб хаця б адзін такі ўсюдыход ужо знаходзіўся на месяцы перад місіяй Артеміс-4 ў 2028 годзе. Дастаўляць жа гэтыя
усюдыходы машыны планавалася на месячным пасадачным модулі Blue Moon кампаніі Blue Origin. Але ж гэтага, хутчэй за ўсё, не адбудзецца. Чаму? Аб гэтым крыху пазней. Сам праект месячнай базы падзелены на 3 этапы. Першы працягнецца да 2029 года і будзе прысвечаны збору інфармацыі і забеспячэнню надзейнага доступа да паверхні месяца. Другі этап пачнецца з 2029 і скончыцца ў 2032 годзе. Ён павінен стварыць пачатковую працаздольную інфраструктуру для базы. А трэці ж этап пачнецца пасля 2032 і мае забяспечыць сталую прысутнасць чалавека на месяцы. Як заявіў Айзекман, будучая месячная база стане першым у гісторыі чалавецтва пастаянным аванпостам на іншым нябесным целе. Кожная місія, пілатуемая ці аўтаматычная, будзе дапамагаць ствараць інфраструктуру і набываць навыкі, неабходныя для жыцця ў адным з самых складаных і небяспечных асяроддзяў, якія калі-небудзь спрабавала асвоіць чалавецтва. Нядаўні выбух ракеты New Glenn кампаніі Blue Origin можа стаць значна большай праблемай, чым проста чарговая няўдалая спроба запуску. Наступствы гэтага здарэння могуць закрануць не толькі саму кампанію, але і ўсю праграму Artemis, у рамках якой NASA плануе вярнуць людзей на паверхню месяца. Інцыдэнт з выбухам адбыўся 28 траўня падчас звычайных перадпалётных выпрабаванняў на стартавым комплексе LC-36 на мысе Канаверал у Фларыдзе. У гэты дзень Blue Origin рыхтавала да запуску ўжо 4-ю ракету New Glenn. Апошнім важным этапам перад палётам, які быў запланаваны на 4 чэрвеня, павінны былі стаць агнявыя выпрабаванні рухавікоў. Але замест гэтага адбылася магутная аварыя. Ракета выбухнула, а стартавая інфраструктура атрымала сур'ёзныя пашкоджанні. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Таксама важна адзначыць, што карыснай нагрузкі на борце не было. Група з 48 інтэрнэт-спадарожнікаў Amazon павінна была быць усталявана пазней. Гэта здарэнне стала сур'ёзным ударам для праграмы New Glenn. Толькі тыдзень таму ракета атрымала дазвол на новы запуск пасля папярэдняга расследавання. Нагадаю, што ў красавіку місія New Glenn 3 завяршылася праблемай з другой ступенню, у выніку чаго спадарожнік Bluebird 7 кампаніі Space Mobile апынуўся на неўстойлівай арбіце. Пасля гэтага ракета New Glenn была часова прыпыненая рашэннем федэральнага авіяцыйнага ўпраўлення ЗША. І вось цяпер кампанію чакае яшчэ адно расследаванне і працяглы рэмонт стартавай пляцоўкі. New Glenn – гэта цяжкая, часткова шматразовая ракета, якая павінна канкураваць са SpaceX Falcon 9 і Starship ад таго ж SpaceX. Да гэтага Blue Origin мела толькі субарбітальную ракету New Shepard. Пасля шматгадовых затрымак New Glenn усё ж паспяхова выйшла на арбіту падчас свайго першага запуску ў студзені 2025. Другі палёт прынёс кампаніі яшчэ адзін поспех. Упершыню была паспяхова вернута і пасаджана першая ступень ракеты. А падчас наступнай місіі New Glenn 3 Blue Origin нават паўторна выкарыстала гэты ж паскаральнік, які зноў здзейсніў удалую пасадку на марскую платформу ў Атлантычным акіяне. Цяпер увесь гэты прагрэс фактычна пастаўлены на паўзу. У NASA ёсць вельмі канкрэтныя планы на Blue Origin у праграме Artemis. Месячны апарат Blue Moon, які распрацоўвае Blue Origin, павінен запускацца менавіта на ракете New Glenn. А паколькі New Glenn цяпер не лётае, Blue Moon фактычна няма на чым дабрацца да месяца. Першая версія гэтага апарата Blue Moon Mark 1 павінна была стартаваць ужо сёлета восенню і даставіць першыя элементы будучай месяцовай базы. Цяпер гэты графік амаль, напэўна, будзе перанесены. А разам з ім могуць зрушыцца і тэрміны распрацоўкі пілатуемай версіі Blue Moon Mark 2. Сам апарат вельмі добры, але без New Glenn ён проста не зможа дабрацца да месяца.
І тым часам SpaceX атрымлівае дадатковую перавагу. Зразумела, што Starship таксама перажываў непростыя часы. За апошнія гады было нямала выбухаў і няўдалых выпрабаванняў. Але ёсць істотная розніца паміж няўдачай у палёце і выбухам ракеты на стартавай пляцоўцы. У касмічнай індустрыі ўжо лічацца поспехам, калі ракета хоць бы узляцела са стартавай пляцоўкі. Так, у SpaceX таксама здараліся анамаліі, але іх ракеты дасягалі палёту. А вось выбух New Glenn непасрэдна на старце гэта ўжо значна больш сур'ёзная праблема. Праўда, SpaceX таксама добра ведае, што такое страта стартавай пляцоўкі. У 2016 годзе ракета Falcon 9 выбухнула падчас агнявых выпрабаванняў на комплексе LC-40. Разам з ёй была страчана і карысная нагрузка, але ў SpaceX была перавага. Кампанія мела некалькі іншых стартавых пляцовак і змагла хутка аднавіць запускі. У Blue Origin, на жаль, такой роскашы няма. На сёння пляцоўка LC-36 гэта адзіная пляцоўка, з якой могуць стартаваць ракеты New Glenn. І пакуль гэтая пляцоўка не будзе адноўлена, ракета застанецца прыкаванай да зямлі незалежна ад вынікаў расследавання. Стартавыя комплексы для такіх вялікіх ракет гэта вельмі каштоўны і рэдкі рэсурс. І цяпер адзіная такая пляцоўка Blue Origin фактычна выведзена з эксплуатацыі. Пакуль я рыхтаваў матэрыял да выхаду, з'явілася новая інфармацыя ад Blue Origin. Генеральны дырэктар кампаніі Дэйв Лімп паведаміў, што пашкоджанні стартавага комплексу LC-36 аказаліся менш сур'ёзнымі, чым чакалася першапачаткова. Рэзервуары для захавання вадкага кіслароду, вадароду і метану перажылі выбух. У добрым стане таксама засталася вежа з запасамі вады, якая выкарыстоўваецца для абароны стартавага стала ад высокіх тэмператур і шуму падчас запуску. А вось абслугоўваючая вежа атрымала пашкоджанні, але ў кампаніі ўпэўнены, што яе можна адрамантаваць без поўнай замены. Паводле слоў Лімпа, кампанія не будзе паскараць увод у эксплуатацыю новай, больш магутнай версіі New Glenn. Замест гэтага усе намаганні будуць сканцэнтраваныя на як мага хутчэйшым аднаўленні комплексу LC-36. Ён нават заявіў, што наступны палёт New Glenn можа адбыцца ўжо до канца гэтага году. Я ж лічу такі графік занадта аптымістычным. Большасць ацэнак гаворыць пра неабходнасць ад 12 до 18 месяцаў на поўнае аднаўленне і вяртанне да палётаў. Да гэтага ж кампаніі яшчэ трэба высветліць дакладную прычыну выбуху ракеты. Таму калі Blue Origin сапраўды зможа вярнуць ракету New Glenn у строй да канца гэтага года, гэта стане сапраўдным касмічным цудам. За некалькі тыдняў да выбуху New Glenn NASA афіцыйна прадставіла план місіі Артеміс 3, якая павінна стаць наступным вялікім крокам у вяртанні чалавека на месяц. Пагаворым зараз пра гэтыя планы, але ж яны могуць змяніцца з часам. На першы погляд гэта можа здацца нечаканым, але сама місія Артеміс 3 не будзе ўключаць высадку чалавека на месяц. Замест гэтага NASA плануе выкарыстоўваць гэту місію для адпрацоўкі ўсіх ключавых тэхналогій і працэдур, якія спатрэбяцца падчас сапраўднай месячнай экспедыцыі ў 2028 годзе. Калі Артеміс 2 увайшла ў гісторыю дзякуючы палёту вакол месяца і рэкорднай адлегласці ад зямлі, то Артеміс 3 застанецца значна бліжэй да дома, на нізкай калязямной арбіце. Мэта гэтай місіі праверыць у рэальных умовах узаемадзеяння карабля Orion з будучымі месячнымі пасадачнымі апаратамі кампаніі SpaceX, ну і кампаніі Blue Origin. Хаця гэта з вялікай доляй верагоднасці для Blue Origin можа і не адбыцца. У NASA кажуць, што Артеміс 3 стане адной з самых складаных місій у гісторыі агенцтва. У гэтай экспедыцыі ўпершыню будзе задзейнічана вялікая колькасць партнёраў і ўзаемасвязаных сістэм. NASA хоча зразумець, як будуць працаваць разам карабель Orion, экіпаж, наземныя службы і тэхніка розных кампаній.
Спачатку ракета Space Launch System або SLS стартуе з касмадрома імя Кеннеді ў Фларыдзе і выведзе на арбіту карабель Orion з 4 астранаўтамі на борце. Разам з Orion ракета таксама даставіць спецыяльны модуль. Ён будзе імітаваць верхнюю ступень ракеты, якая ў будучых місіях будзе выкарыстоўвацца для сапраўдных палётаў да месяца. Пасля выхаду на арбіту еўрапейскі сервісны модуль Orion возьме на сябе функцыю рухальнай сістэмы і выведзе карабель на патрэбную арбіту не вакол месяца, а вакол зямлі. Далей пачнецца адзін з самых важных этапаў. Экіпаж правядзе на арбіце больш часу, чым падчас 10-дзённай місіі Артеміс-2. Дакладная працягласць пакуль не называецца, але галоўная задача праверыць сістэмы жыццезабеспячэння Orion падчас працяглага палёту. Пасля гэтага Orion паспрабуе здзейсніць стыкоўку з камерцыйным месячным пасадачным апаратам. Тут гаворка ідзе пра дэманстрацыйныя версіі Starship Human Landing System ад SpaceX і планавалася, што гэта магчыма будзе Blue Moon Mark 2 ад Blue Origin. Не выключаецца тое, што астранаўты нават змогуць перайсці на борт аднаго з гэтых апаратаў падчас палёту і правесці там выпрабаванні. Гэта будзе першы выпадак, калі NASA зможа праверыць на практыцы ўзаемадзеяння Orion з будучымі месячнымі пасадачнымі сістэмамі. Яшчэ адна важная задача – гэта выпрабаванне новага цеплаахоўнага шчыта. Пасля праблем, выяўленых падчас місіі Артеміс-1 і дадатковых выпрабаванняў падчас місіі Артеміс-2, NASA распрацавала абноўленую версію цеплаахоўнага пакрыцця. Падчас вяртання на зямлю Артеміс-3 павінна праверыць яго працу пры больш шырокім дыяпазоне траекторыі ўваходу ў атмасферу нашай планеты. Гэта павінна зрабіць будучыя месячныя місіі больш бяспечнымі. Акрамя таго, агенцтва ў дадзены момант шукае партнёраў, якія хацелі падправіць у космас невялікія навуковыя спадарожнікі. Іх плануюць выводзіць на арбіту падчас місіі Артеміс-3. Пры гэтым трэба разумець, што праект яшчэ працягвае фарміравацца. На сённяшні дзень застаецца немала пытанняў без адказаў. Таксама не абвешчана дакладная дата запуску. Невядома, якія навуковыя эксперыменты будуць знаходзіцца на борце. Таксама пакуль няма адказу на пытанне, ці будуць яны выпрабоўваць новыя месячныя скафандры ад кампаніі Axiom Space для будучых высадак на месяц. Але ж зусім хутка NASA назаве склад экіпажа, і гэта адбудзецца 9 чэрвеня. Пасля больш чым 7-месячнага перапынку кампанія SpaceX нарэшце вывела ў неба сваю новую ракету Starship версіі 3. Першы палёт адбыўся 22 траўня з новай стартавай пляцоўкі Starbase у Техасе і стаў важным этапам для ўсёй праграмы Starship. Затрымка ў 7 месяцаў была звязана з неабходнасцю распрацаваць і ўкараніць вялікую колькасць паляпшэнняў у версіі V3. Дадатковыя цяжкасці ўзніклі пасля таго, як адзін з паскаральнікаў Super Heavy версіі V3 быў страчаны падчас выпрабаванняў у лістападзе мінулага года. Падчас палёту не абышлося без праблем. Некалькі рухавікоў працавалі не зусім штатна, а паскаральнік Super Heavy не змог выканаць мяккае прывадненне ў акіяне, як планавалася. Тым не менш, SpaceX назвала місію паспяховай. І гэта вельмі важна, таму што менавіта на Starship V3 ускладаюцца вялікія надзеі як самой кампаніі, так і NASA. Starship V3 стаў самай вялікай і самай магутнай версіяй карабля на сённяшні дзень. Вышыня ракеты складае 124,5 метра. Гэта таксама першая версія, якая выкарыстоўвае новыя рухавікі Raptor 3. Самыя лёгкія, магутныя і дасканалыя рухавікі гэтага сямейства. Акрамя новых рухавікоў, Starship атрымаў шэраг іншых паляпшэнняў. Першая ступень Super Heavy атрымала больш эфектыўную сістэму падачы паліва, якая дазваляе хутчэй запускаць усе 33 рухавікі. Верхняя ступень Ship атрымала больш эфектыўную рухальную сістэму, павялічаныя бакі для паліва і спецыяльныя стыковачныя вузлы для дазапраўкі на арбіце.
Менавіта арбітальная дазапраўка стане адной з галоўных тэхналогій будучых міжпланетных палётаў. Для місіі да месяца, Марса і іншых далёкіх аб'ектаў Starship спатрэбіцца вялікая колькасць паліва. Эксперты лічаць, што для поўнай запраўкі аднаго карабля прыйдзецца запускаць дзясятак ці нават больш танкераў Starship. Асабліва важна гэта для праграмы Artemis. Яшчэ ў 2021 годзе NASA выбрала Starship у якасці першага месячнага пасадачнага апарата для сваіх будучых экспедыцый. Зараз SpaceX рыхтуе карабель для удзелу ў місіях Artemis 3, як я ўжо казаў, і ў місіі Artemis 4. Цяпер перад SpaceX стаіць некалькі важных задач. Перш за ўсё, неабходна высветліць, чаму паскаральнік Super Heavy не змог нармальна завяршыць палёт падчас запуску 22 траўня. Федэральнае авіяцыйнае ўпраўленне ЗША ўжо прызнала гэта здарэннем і часова прыпыніла палёты Starship да завяршэння расследавання. Пасля атрымання дазволу на новыя запускі SpaceX павінна будзе дасягнуць яшчэ некалькіх ключавых мэт. Сярод іх гэта выхад на арбіту Зямлі і паўнамаштабная дэманстрацыя дазапраўкі ў космасе. План кампаніі ўжо вядомы. Спачатку будзе запушчаны Starship, які правядзе працяглы час на арбіце, вывучаючы паводзіны рухальнай сістэмы, цеплавых сістэм і паліва падчас доўгага знаходжання ў космасе. Пасля гэтага другі Starship павінен будзе сустрэцца з першым і выканаць перадачу паліва паміж двума караблямі на арбіце. SpaceX разлічае выканаць абодва гэтыя запускі ўжо сёлета, хоць падрабязнасці місіі Flight 13 пакуль не раскрываюцца. І гэта будзе магчыма дзякуючы вялікім тэмпам вытворчасці. Паводле Маска, вытворчая лінія Starship зараз працуе на поўную магутнасць. Да канца года кампанія плануе пабудаваць яшчэ каля 10 караблёў і прыкладна 5 новых паскаральнікаў Super Heavy. Акрамя таго, SpaceX працягвае працу над сістэмамі жыццезабеспячэння. Для Artemis 4 яны будуць вельмі неабходна важныя. Кампанія ўжо мае вялікі досвед у гэтай сферы дзякуючы караблям Crew Dragon, якія з 2020 года рэгулярна дастаўляюць людзей на МКС. Для Starship таксама ствараецца асобная сістэма жыццезабеспячэння. У 2025 годзе SpaceX паведаміла аб паспяховых выпрабаваннях паўнамаштабнага модуля кабіны з людзьмі ўнутры, дзе правяраліся сістэмы падачы кіслароду і азоту, размеркавання паветра, кантролю вільготнасці, тэмпературы і санітарных сістэм. Не менш важнай часткай будучых місій стане ліфт. Карабель Ship мае вышыню каля 52 метраў, таму астранаўтам спатрэбіцца спосаб бяспечна спускацца з кабіны на паверхню месяца. SpaceX ужо правяла дэманстрацыю працы ліфта і шлюза сумесна з кампаніяй Axiom Space, якая распрацоўвае новыя месячныя скафандры для праграмы Artemis. Выпрабаванні прайшлі яшчэ ў 2024 годзе ў Каліфорніі. У больш далёкай жа перспектыве нас чакае яшчэ больш інтэнсіўная серыя выпрабаванняў. Адна з самых важных місій – гэта аўтаматычная пасадка на месяц без экіпажа. Starship павінен паспяхова выканаць такую місію перад тым, як атрымаць сертыфікацыю для палётаў з астранаўтамі. Пакуль жа дакладныя даты гэтых выпрабаванняў не называюцца, але як мінімум адна з такіх пасадак павінна адбыцца да канца 2028 года, каб не сарваць графік місіі Artemis 4. І нарэшце галоўнае пытанне, што будзе, калі Starship цалкам запрацуе. Маск ужо агучыў вельмі амбіцыйныя планы. Паводле яго слоў, у будучыні SpaceX хоча запускаць больш за 10 тысяч Starship у год. І гэта ён кажа, гэта без жартаў. Гэта больш, чым адзін запуск за 2 гадзіны. Пры гэтым кожны палёт павінен будзе выводзіць на арбіту больш за 200 тонн карыснай нагрузкі. Ці атрымаецца дасягнуць такіх маштабаў, пакажа толькі час. Але пасля першага палёту Starship V3 стала зразумела адно. Праграма перайшла ў новую фазу, і цяпер галоўныя выпрабаванні яшчэ толькі пачынаюцца.
На гэтым буду заканчивать гэты выпуск подкаста. Дарэчы, нядаўна я быў у гасцях у падкасці «Цёмны лёс», дзе мы паразмаўлялі пра жыццё, гісторыю стварэння падкаста праз космас, галоўныя касмічныя падзеі апошніх гадоў, паляванне за паўночным зяннем у Нарвегіі, проста пра любоў да космасу. Калі яшчэ не слухалі, вельмі раю знайсці гэты выпуск. Як заўсёды, дзякуй вялікі ўсім маім патронам, якія падтрымліваюць падкаст праз Buy Me Coffee ці праз Patreon. Менавіта дзякуючы вам праз космас працягвае выходзіць, хоць і не так часта. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, і вы хочаце дапамагчы падкасту, далучайцеся да супольнасці на тым жа Patreon або падтрымайце праект праз Buy Me Coffee. Нават невялікая падтрымка дапамагае знаходзіць час для падрыхтоўкі новых выпускаў. Спасылкі, як заўсёды, пакіну ў апісанні. Дзякуй, што правялі гэты час разам са мной. Пачуемся.